Добра, сябры, прывітанне ўсім. Дзякую адразу за каментар. Хацеў пачаць з традыцыйнага, прынамсі для беларускіх стрымаў, з традыцыйнае пытанне, як мяне чутно, ці добра мяне бачна, але вось ужо напісалі, што відэагук ёсць. Ну окей. Паслухайце, я да гэтага вярнуся, да чату, а пакуль што у мяне быў такі маленечкі план. Я скажу, чаму сёння стрым, і адкажу спачатку на пытанні, якія былі, там задалі ў сацыяльных сетках і ў нас на сцяне ў супольнасці. Я даўно хацеў зрабіць стрым, нагул навучыцца стрыміць. Заўсёды цікава вучыць штосьці новае. І ўвесь час адкладваў, а сёння так супала. Сёння ў гарадзенцаў, і я бачыў у чаце, што ёсць тут таксама гарадзенцы. Сёння ў нас свята, дзень горадні, дзень Святого Губерта. Усіх гарадзенцаў віншуем. Ну і таксама вось гэтая дата, яна такая файная для першага стрыму, таму што хацелася б таксама штосьці пазітыўнае казаць у нашых рэаліях. І з гэтым святам, дарэчы, з днём горадні, я хацеў бы павіншаваць і ўсіх астатніх гледачоў стрыму. Вось чаму, нават хоць астатнія не гарадзенцы. Рэч у тым, што часам гарадзенцаў, асабліва мінчукі, папікаюць, маўляў, вось у вас такая ёсць гарадзенская пыха, вы там нешта там. Насамрэч гэта не так. Мы папросту любім горадню, любім месца, дзе нарадзіліся, і гэткі лакальны патрыятызм нагул вельмі файная штука, і было б файна, канешне, каб ён распаўсюджваўся і быў у самых розных мясцовасцях. Віцебск, Крычаў, хто тут у нас ёсць яшчэ, каб усе казалі там у Крычаве, што вось Крычаў гэта там нумар адзін. Чаму гэта важна? Таму што з гэтых маленькіх супольнасцяў, напэўна, і пачынаецца наша агульная супольнасць.